Шановные сябры, шановное господарство, 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Сегодня мы будем размаўляць про тыдзень 5 жніўня 11 жніўня. 5 падзей наступные. 9 жніўня 4 гады крывавой недели 2020 года. Другое, 6 жніўня Курский наступ ЗСУ. 3, 11 жніўня закрытие Олимпиады в Париже. 4, 10 жніўня обвяшчэнне Беларускай автокефальнай праваслаўнай царквы в Менску в 1927 годзе. И апошняе, 9 жніўня дзень памяти Ларисы Гениуш. Шановныя сябры, 4 гады тому назад, 9 жніўня, гэтая дата, якая ўжо ёсць гісторыя. Для меня она в першую чаргу натуральна з'яўляецца крывавай нядзеляй, бо калісьці выкладалі нам гісторыю, в тым ліку Российской империи, и вы все памятаеце першую расійскую рэвалюцыю 1905-1907 года, якая і пачалася з крывавай нядзелі в Санкт-Петербурзе. На вялікі жаль, гэтая дата адбілася на лёсах всей беларускай нацыі, прычым мільёны беларусаў пацярпелі ад тых репрессий и террора сённяшних уладаў. Я хотел бы нагадать, что вельмі заниженная колькасць и по забитых беларусах, и по палітвязнях, и нават по тых, хто вымушаны был збегчы ад репрессий за мяжу. На дыаспоры адбываліся акции 9 жніўня. Я не до конца разумею, чему было обвешано, что это день годности. На акции в Варшаве я таксама выступал. Зрочана гэтае было шэсце тым, што як толькі я там з'явіўся, мой стары знаёмы паведаваў мне, што ягонаму сыну якраз зараз в Бярэсці далі 10 гадоў строгого режима за удзел в акциях 2020 года. Это была такая пэўная иллюстрация, в якіх умовах жыве беларуская нация. Хотел бы подкреслить самое головное в дате 9 жніўня. Ее натурально нельга отдавать, потому что 9 жніўня так закончился выбарчы фарс, які адбываўся в умовах гибридной войны Российской Федерации супраць Беларусі в часы пандемии. И людей загнали на выбарчыя участки хлуснёй, что 80% немагчыма сфальсификовать. Але абсолютно непадрыхтаваныя люди да дзеяння карнікаў, Караева и командироваваных з России бандытаў дали отпор гэтым карнікам. Гэтыя баі па всех городах Беларусі, яны таксама вайшлі в гісторыю беларускага народа. На вялікі жаль, про гэта мало хто кажа. Это был такі формат беларускага майдана, бо на вялікі жаль плошчу беларускаму народу не далі зрабіць. І менавіта тады, падчас крывавых баёў беларусаў з карнікамі, былі адкінутыя белыя стужачкі расійскай балотнай апазіцыі новых актараў выбарчага фарса і падняты па всей Беларусі бел-чырвона-белыя сцягі, падняты, на вялікі жаль, на крыві. Потому что мы ведаем, что уже 4 гады, як забили Тарайковского 10 жніўня, 11 жніўня, 4 гады, як в Бярэсці в патыліцу стрэлілі Шутаву, але ж гэта толькі вершыня айсберга. Забітых было значна больш. Чаму? Потому что падчас таго выбарчага фарса Захад патрабаваў ад пачвары Лукашэнкі, на вялікі жаль, толькі аднаго, каб не было забітых. Таму яны і былі. І Беларусь загналі в сталінскія часы. Але мужнасць людзей, яна таксама праявілася падчас падзей 9-12 жніўня. І цяпер дастаткова шмат беларусаў разумеюць, што пры ўладзе бандыты, і з імі нельга размаўляць пра нейкія транзіты ўлады. Бандыты гэбэшныя, яны толькі адказваюць на сілу, і тады яны згодны прасіць за сваё жыццё, за жыццё сваіх дзяцей, за свае фірмы, за свае грошы. Да этого часу яны будуць рабіць тое, што заўсёды рабіла габня – забіваць
тое, што яны робяць сёння. Што цікава, на акцыі Варшаве былі уже самадзельныя плакаты Лукашенко і Ціхановская сыходзьце. Ну, это зразумела чаму, таму што вы ж не забывайце, што практычна все тыя людзі, якія сёння прэтэндуюць быць начальнікамі над беларускім народам, яны аніякага удзела в беларускай рэвалюцыі 9-12 жніўня не прымалі. Больш таго, іхняя вельмі вялікая заслуга тое, што беларусы не павалілі рэжым Александра Лукашенка, таму што яны пачалі барацьбу за тое, што яны начальнікі, яшчэ да таго моманта, як беларускі народ здолеў знесці гэтую банду. На вялікі жаль, у нас старая праблема. Тое, што было і 100 гадоў таму назад. Фармулюецца она вельмі проста, я неаднойчы казал это на мінскіх мітингах. Здрада не в народзе, здрада в штабах. На вялікі жаль, гэта праўда. Вельмі непрыемна тое, што сёння шмат якія дзеячы спрабуюць абвінаваціць вялікі беларускі народ в тым, чым вінават альбо пачвара Лукашенка персанальна, альбо тыя начальнікі, якіх паставілі в выніку дастаткова мутарных і мутных працэсаў, і якія яўна недапрацоўваюць. А чаму вялікі беларускі народ? Таму што і сёння ёсць беларусы. І сёння ёсць змаганне в Беларусі. На вялікі жаль, асноўная маса выступаў на дыаспары, яна была па тэмах, якія якраз клубяцца менавіта на дыаспары. Таму беларускаму народу, як і раней, трэба разлічваць на свае сілы, і толькі ён можа знесці вось гэту лукашэнкаўскую пуцінскую банду, якая сёння незаконна кіруе Беларусі. Лукашенка пуцінскую, бо менавіта крывавая нядзеля 9 жніўня 2020 года лукашэнкаўскую старую банду перетварыла в лукашэнкаўска-пуцінскую і адкрыла шлях да ворвання шырокамаштабнага расійскіх войскаў ва ўкраіну. Пры гэтым не забывайма пра беларускіх герояў. 9-12 жніўня масавы гераізм беларусы дэманстравалі в абсалютна безвыходнай сітуацыі. І насуперак планам Масквы, і насуперак плана пачвара Лукашэнкі все-таки здольны былі падняць нашыя чырвона-белыя сцягі. Такім чынам паказаць, што Беларусь будзе свой да свайго па свае. 15 жніўня дзень памяці Левона Баразны, великого беларуса, якого забілі в 1972 годзе в цэнтры Менска за мову. В Варшаве касцёл святого Александра. А 12:30 адбудзецца вечарына памяці Левона Баразны. Па заканчэнню імшы, якая традыцыйна будзе, а 11:30. Прыходзьце, калі ласка, 12:30, 15 жніўня, чацвер, гэта выходны в Польшы. Касцёл святого Александра, пляц Тры крыжы, дольная зала. Свой да свайго па свае. Другая падзея, яна была асноўная для всего нашего региона, гэта курскі наступ ЗСУ. Я не буду вельмі шмат про это распавядаць. Я вельмі хотел бы, каб той поспех, які быў і 6 жніўня на працягу тыдня ЗСУ, ён дазволіў все-таки нанесці найбольшую шкоду нашему адвечнаму ворагу, расійскому імперыялізму. Вы ведаеце, што наступ был вельмі паспяховы, прорвана была лінія обороны Российской Федерации, і войскі ЗСУ заняла дастаткова шмат населеных пунктов Курской области. І аказалася, што Россия як была дерьмом, так яна дерьмом і засталася, нягледзячы на тое, што уже 2,5 гады шырокамаштабнай войны.
Нягледзячы на тое, што і на тыдні, які я каментую, працягваўся гэты паўзучны наступ расійскіх акупацыйных войскаў на тэрыторыю Украіны. Взялі таксама яны на Донбасе некалькі сёлаў на мінулым тыдні. Не буду казаць пра тое, чаго баюся, толькі скажу, што некаторыя рэчы, якія адбываюцца падчас гэтай татальнай вайны паміж Расіяй і Украінай, нагадваюць першую імперыялістычную вайну. Там былі такія брусілаўскія прарывы. Больш цікава беларуская тэма, таму што вы ведаеце, што расійскія паблікі адразу абвінавацілі персанальна пачвару Лукашэнку, што менавіта ён вінаваты в тым, што Расія дзерьмо, і на яе тэрыторыю спакойна прайшлі калоны ЗСУ. Іхняя версія наступная, яна, дарэчы, хлуслівая, што Киев просто по пагадненню з Лукашэнкам отвёў войскі з мяжы, і Киев мог кінуць свежыя войскі на Курскую область. Это зусім не так, тому што там такая салянка з войскаў, якая збіралась з розных накірункаў. В тым ліку лепшыя часткі ЗСУ сёння змагаюцца ў Курскай области. Цікавае было то, што в Киеве маргіналы все роўна падымалі пытанне і пра адвечныя тэрыторыі Украіны на Беларусі, в тым ліку дагаварыліся аб тым, што частка Магілёўскай области знаходзіцца, это ёсць украінская земля. Частка пачала зноў казаць добра пра пачвару Лукашэнку. І, як разумею, в Кремле таксама заварушыліся. Больш того, все больш і больш прызнакаў того, што Валдаі Лукашенко не змог атрымаць, калі груба казаць, чарговы ярлык напраўлення, і покуль Москва лічыць, што павінен быць не Лукашенко кіраўніком Беларусі, таму пачаліся неіснуючыя дроны з Украіны, которые летят в Беларусь. Это мне нагадало 2017 год, крымінальную справу супраць беларусаў, якія былі в сілавых структурах лукашэнкаўскіх. Тады былі мікрааўтобусы са зброяй, зараз масава быццам паляцелі дроны, якія все былі знішчаны, бо вельмі лёгка знішчаць тое, чаго няма. І пачаліся загады о перакідванні войскаў лукашэнкаўскіх зноў на мяжу разам з ракетами и со всем остальным. Причем пагранкамитет Украины, не ведаю для чего, это все опровергает. То есть вельмі складаная гульня. Вот как раз тое, что отбывается в Беларуси, показывае, наколькі небяспечна знаходжанне Лукашэнкі, які думае только про асабістую уладу, при уладзе. В любой момент можа распачацца вайна. Гэтак жа нечакана, як нечакана было для Расіі вось гэты курскі наступ ЗСУ. Наступствы гэтага наступа будуць зразумелыя толькі праз некалькі тыдняў. Мне вельмі не хацелася, каб Беларусь, якая і так вымірае, дзякуючы незаконнай улады пачвары Лукашэнкі, все-таки загнала гэтая банда на вайну. Гэтаму трэба супрацьстаяць. Выйсце толькі адно. Гэта беларускі цуд, гэта спроба знішчыць гэтую банду, калі только будзе загад пачынаць вайну. Момант такі узнікае для беларускага народа, і трэба в адрозненні ад падзей жніўня 2020 года гэты шанец не згубіць. Інакш будзе страшная катастрофа. Бо гэтая лукашэнкаўска-пуцінская банда, гэтай пачвары Лукашенко і Путін, это самое страшное, что было в гісторыі чалавецтва в 20 стагоддзі. Спадкаемстваў крывавай гыбні. І злачынствы іхнія уже вельмі вялікія. І на вялікі жаль, тое, што адбываецца в Беларусі на фоне рейда ЗСУ по Курской области, показывая, наколькі небяспечна знаходжанне пачвары Лукашэнкі пры ўладзе, наколькі вялікая небяспека, што Беларусь цягнуць вайну. Так не мусіць быць. Свой да свайго па свае.
Шановні білоруси Варшави, 23 жніўня агульнаеўрапейскі дзень ушанавання памяці ахвяраў нацызму і сталінізму. Запрашаю 23 жніўня, пятніца, о 11 гадзіне. Катынскі камень на пляцы Замковым. Прыходзім з кветкамі, ушановуем памяць ахвяраў і нашего народа, ахвяраў усіх народаў, якія пацярпелі ад дзеянняў двух вялікіх пачвараў 20-го стагоддзя Сталіна і Гітлера і ад двух людабойскіх ідэалогій нацысцкай і камуністычнай. 23 жніўня о 11 гадзіне Катынскі камень, пляц Замковы, Варшавы. Свой да свайго па свае. 11 жніўня закрыццё Олимпиады в Париже. Но это первая Олимпиада, якую я, в принципе, не глядел. Я скажу только несколько слов, зноў-таки звязаных с Беларусью. Про вот эту небяспеку, якая возникла в паре Лукашенко-Тихановская, и просто пропадая Беларусь. Але ж Беларусь моцная. Абсолютно незразумела, чаму не было удзела беларускай дэлегацыі на гэтай Олимпиаде. Калі захаду так падабаецца Тихановская, якую КГБ вывез в Литву, то, может быть, можно было сформовать альтернативную делегацию. Не лічаныя беларускія атлеты прымалі удзел в Олимпиаде, и наперекор всему и всем молодые белорусы завоевали 4 медаля, в тым ліку 1 залаты медаль. И это вельмі добра. Потому что такие пачвары, як Лукашенко, приходят и сыходят, а Беларусь застаецца. И не трэба забываться, что спорт – это вельмі сур'ёзна в сённяшнім свеце. Беларусь не павінна прападаць. Мы ведаем, что протесты белорусского народа 2020 года падтрымалі шмат такие выбітныя спартоўцы беларускія, якія вымушаны былі раней і фотаграфавацца з пачварай Лукашэнкам, і падымалі тады этой ганебныя сталінскія чырвона-зялёныя сцягі, хотя злачынстваў лукашэнкаўская банда зрабіла і до 2020 года вельмі шмат. Дарэчы, розніца паміж апазіцыі, якую замянілі выбарчым фарсам на так званыя дэмакратычныя сілы, і дэмакратычнымі сіламі менавіта в злачынствах Лукашенко до 2020 года. Нагадваю, что оппозиция ніколі не вызнавала уладу Александра Лукашенко пасля того, как он здзейснил антиконституционный переворот в листопаде 1996 года. Поміж іншым, аніякія выборы в Беларуси после этого ani оппозиция, ani демократичный заход не вызнавали. Але ж вяртаючыся до Олимпиады, вы бачыце, што нягледзячы на тое, што беларусы трапілі в жахлівыя умовы, яны все роўна ёсць, і гэта вельмі добра. А Олимпиада адбывалася уже в глобальном свете з его глобальными придурствамі і дуркаваннямі. І натуральна, гэта таксама наклала свой адбітак на Олимпиаду в Париже. Про это шмат писали, я про это казаць нават не буду, потому что далей в гэтым кірунку будзе значна горш. Добра, што і гэтая Олимпиада не пазбавіла менавіта Беларусь медалёў, і яшчэ адзін залаты алімпійскі медаль застаўся у беларускай нацыі. Гэта вельмі добра. Чацвёртая падзея, яна дастаткова добра забытая беларусамі, але ж она вельмі важная. Потому что 10 жніўня в Менску адбыўся з'езд святароў і вернікаў, і была абвешчана беларуская автокефальная праваслаўная царква, кананічная царква. Гэтым мерапрыемствам кіраваў Філарет з Бабруйска, бо Мельхіседек, які рыхтаваў абвешчання беларускай автокефальнай праваслаўнай царквы і атрымаў на гэта все дазволы кананічныя, уже был под репрессиями. Лёс гэтай царквы
просто трагічна ахвярны, як і всего беларускага народа. Вы можете прачытаць, што яна праіснавала 10 гадоў. Это неправда. Беларуская автокефальная праваслаўная царква і владыка Святаслаў ёсць і сёння, але ж беларуская автокефальная праваслаўная царква была знішчана в 1937 годзе камуністычнымі рэпрэсіямі, бо не засталося аніводнага праваслаўнага святара на тэрыторыі БССР. Вось такая трагічная, горкая беларуская праўда. Таму пра гэтую дату беларусы не мусяць забываць. Может, і не выпадкова, што менавіта 10 жніўня пачвара Лукашенка сказал, каб беларусы рыхтаваліся да іншага прэзідэнта. Ну, правда, он сам давным-давно не з'яўляецца прэзідэнтам, але ж это відавочна, што возникает черговая война, уже не газовая, а за тое, каб Лукашенко своими синими пальцами дацягнуўся ў 25 годзе да той пасады, якую займае сёння, і відавочна, што Путін супраць гэтага, інакш бы Лукашенко пра гэта бы не казаў. Гэта азначае, што Беларусь чакаюць все-таки перамены. І тут вельмі важна, каб беларусы былі гатовы да новых атак з Москвы, каб яны былі гатовы до того, каб все-таки не обрушилася на беларускую нацию чарговая хваля рэпрэсіі, прыкладна такая, як в 1937 годзе, калі былі забіты ці сасланы все беларускія праваслаўныя святары і вельмі вялікая колькасць актыўных праваслаўных вернікаў. Таму памятайце, што в Беларусі ёсць кананічная беларуская автокефальная праваслаўная царква, і 10 жніўня 1927 года яна была кананічна абвешчана в Менску. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube-канал Вячеслава Сіўшыка, мой YouTube-канал. Вельмі прашу пашыраць інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Вельмі прашу каментаваць, вельмі прашу задаваць пытанні і вельмі прашу аказваць фінансавую дапамогу майму YouTube-каналу. Гэтую дапамогу можна аказаць па спасылцы, якая ёсць в першым каментары. Свой да свайго па свае. Ну і заключная падзея – гэта зноў-такі 9 жніўня. Это дзень памяці Ларысы Генеуш. Беларусь – шчаслівая краіна. Беларускі народ. Вялікі народ яшчэ таму, што 9 жніўня нарадзілася великая Лариса Генеуш. Одна з самых мужных барацьбітак, змагарак за Беларусь. Я хотел бы нагадать, что гэтая гениальная белорусская поэтка была скрадена НКВД в Чехословакии, незаконно завезена в СССР и незаконно отправлена в ГУЛАГ. Але ж и ейные верши, и ейная аўтабіяграфічная споведь – гэта сапраўды вельмі патрэбныя сёння беларусам словы і кнігі. Мы памятаем. І будзе все-таки калісьці зразумела сённяшнім людзям, што Лариса Генеуш яна здольна была не здацца нават камуністычным акупантам. І беларусы яе падтрымлівалі нават самыя цяжкія часы. На тыдні был дзень народзінаў і великого Олеся Пушкіна. В пэўнай ступені можна сказаць, што і Олесь Пушкін, як і Лариса Генеуш, іх вельмі шмат што аб'ядноўваюць. Яны абодва былі вернікамі, яны абодва былі праваслаўнымі вернікамі, яны абодва шчыра марылі аб лепшай долі беларускага народа. І зараз яны в небеснай Беларусі. Не забывайте, что великие белорусы не поспели все зрабіць, что хотели. И наш обовязок дарабіць тое,
што не паспелі яны і здзейсніць тое, аб чым яны марылі. Бо Беларусь жыла, Беларусь жыве і Беларусь будзе жыць, калі мы будзем памятаць пра вялікіх беларусаў. Жыве Беларусь!